Прывітанне, сябры, а мы Нестара чакаем. Ён абяцаў нам нейкія асаблівыя прыгоды. Ой, мы просто лопаемся ад нецярпення. А яго усё няма? Няма. О, а вось і я, бонасера, бамбіні! Хто? Я, Баба Яга? Імпасібілі, нават крыўдна такое чуць. Не яга? Но. Ну, прабачце, вы просто так на яе падобная. А хто вы? О, я фея. Эй, чаго насміхаецеся? Ёсць у нас феечка, дык яна зусім іншая. Маладая і прыгожая. А вы якая ж фея? Ах, і я такой калісьці была маладой прыгажуняй, нават лепшай за вашу феечку. Не можа быць. Можа, паверьце мне. Але стагоддзі ляцяць, ой, вось вам вынік. Ой, шкада. А як же вас клічуць? О, мама мія, скузі, дзе мої манеры? Фея Біфана. А я Топа. Вельмі прыемна. Фея Біфана. Прыемна пазнаёміцца. І нам вельмі прыемна, Яна. О, белісімо. І каб вы ведалі, я самая знакамітая італьянская фея. Італьянская? Так, я прилетаю до італьянскіх дзетак бамбіні ў першы тыдзень пасля Новага года і дарую ім падарункі. Ух ты, подарунки! А можа не скажем ёй? Не, падманваць дрэнна. Ну так, але ж подаруночки. А хто падманвае, таму вугалькі. Феечка, Біфаначка, шкада вас расчароўваць, але вы, мусіць, крыху заблукалі. Так, У сэнсе? але тыдзень правільны і дзеткі для падарункаў ёсць. Толькі краіна, не Італія. А што ж гэта за краіна? Дзе я? Куды я заблукала? Беларусь! Беларусь? Мама мія, вось гэта я пераляцела. А дзе ж тады Італія? Зараз пакажам. Хадзіце сюды, феечка, Біфаначка. Так. Ага. Вось. Дзе? Глядзіце, вось тут наша Беларусь, бачыце? А, вось, бачу, вось яна, А ага. Італія вон дзе. Дзе? Вось мой італьянскі ботик у міжземным моры. Бачу цябе, як далёка мяне занесла. Нешта пайшло не так. А можа вы ўжо спазніліся і вас ніхто не чакае? Аддайце тады нам падаруначкі. Ну. Топа! Чаго? Ну не прападаць жа. Ну, я ўпэўнена, мяне чакаюць. Ну не сумуйце, калі ласка, дзеткі вас абавязкова дачакаюцца. А каб вы на гэты раз не збіліся са шляху, мы вам дадзім компас. О, трымайце. О, компас! Так, вам толькі заўсёды трэба трымацца паўднёвага захаду. І ўсё. Будзеце дома ўжо раніцай. Ага, паўднёвы захад. А дзе гэта? А вось там. А, значыцца, ляцець заўсёды туды, так? Так. Ну, дзякуй вам, грацыя, мои беларускія амічы. Амічы — гэта па-італьянску сябры. Ой, слухайце, мне нешта у вас так спадабалася, што не хочацца развітвацца. Давайте вы са мной у Італію паляціце, а? У Італію? Так. Дякую за запрашэнне, шаноўная фея Біфана, але мы зараз не можам. О, а чаму? Бо у нас тут свае амічы, і мы без іх ляцець не хочам. А, разумею, вы сапраўдныя сябры, якія вы малайцы. Лепей вы яшчэ крыху затрымайцеся і нам пра Італію раскажыце. Ой, гэта я з задавальненнем. Слухайце, Італія вельмі цёплая краіна. Яна амаль з усіх бакоў абкружана морам. Таму што яна паўвостраў. Правільна. А сталіца Італіі горад Рым. Якія вы малайцы, адкуль вы гэта ўсё ведаеце? Ой, нам Нестар расказваў, наш любімы падарожнік. Эх, шкада, што яго яшчэ няма. Мы б вас з ім пазнаёмілі. Ну, спадзяюся, яшчэ пашчасціць з ім пазнаёміцца ў наступны раз. А вы лепей нам раскажыце пра самую знакамітую італьянскую страву. Опа! Ну што?
што ўсё топа і топа? І пра гэта ўжо спытаць нельга. Ну цябе толькі ежа і падарункі цікавяць. Нічога, Яночка Вабена, я з задавальненнем. Самая любимая і знакамітая страва італьянцаў – гэта паста. О, белісімо, пальчики оближеш. Паста? Як у нас, томатная ці творожная? Ну, Топочка, як гэта растлумачыць? Часцей за ўсё яна падобная да саломінак, толькі з цеста. Вось, як гэта па-беларуску? Макароны! Макароны! Так, макароны! Яны могуць быць любой формы. Бантики, кветочки, зорачки. Ведаем. І у нас іх любяць. О, але не так, як у Італіі. У Італіі пасту ядуць кожны дзень. Напрыклад, з мясом, з рыбай, з крэветкамі, васьміногамі. Восьміногамі? Так, з васьміногамі, ці проста з аліўкамі, з сырам, з зеляніны, з рознымі соусамі. Каб вы ведалі, з якімі соусамі вы пакаштавалі. У мяне ўжо слінкі пабеглі. І у мяне. А ведаеце што? Што? За тое, што вы былі такія добренькія са старенькай італьянскай феяй, я пачастую вас італьянскай пастай. Ура! Дякую вам, Фея-Бефана. Калі ласка, толькі пакуль не адкрывайце, каб не астыла. Добра, мы Нестара дачакаемся. О, і абавязкова пачастуем. Добра, якія вы ўсё ж цудоўныя сябры. Бывайце, амічы. Чао! Да побачення! Перадавайце прывітанне італьянскім дзеткам! Кома! Ну ідзе, Нестар, Ой, ведаю, усё самае цікавае прапусціў. Зараз яшчэ і мультик пропусціць. Давайте глядзець. Ой, ну і што? Ну што? Добрый вечар, сябры. Прабачце, калі ласка, я крыху спазніўся. Не крыху, а зусім. Тут такое было, такое! Так, цікава. І што было? Зараз развітаемся з гледачамі і раскажам. Ой, і пасту нарэшце паспытаем. Зачакаліся цябе. Ух ты! Італьянская паста? І сапраўды, я многае прапусціў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Ну, слухай, Слухай, Нестор. Ну, дык вось. так. Прилетала яна. Хто? І мы не поехали. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, отпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.